Прывітанне, Андрей. Ну, я удзячны, потому что я разумею, что ты вот прямо с аэропорта до меня. Так. Зараз і ў Стамбуле грошы на выбары даюць. Ты калі бываеш за мяжой, асабліва калі гэта напярэдадні выбараў, то гэта тычыцца таго, каб здабыць грошы на правядзенне выбарчай кампаніі. Не. Калі мы ўсё ж таки пачалі з грошай, то глупа будзе адмаўляцца працягваць эту тэму. Тым больш, што выбары, вядома, справа не танная. Колькі атрымалася сабраць грошай на выбарчую кампанію гэтым разам? Насамрэч, у Беларусі выбары даволі танная справа. Асабліва не прэзідэнцкія, а вось мясцовыя, так увогуле, можна сказаць, бясплатна можна праводзіць. Парламенцкія крыху даражэй, але я лічу, што калі ў кандыдата ёсць каля $1000, то ён можа быць, і ён добра працуе там у соцсетках, ён можа быць добра заўважны, асабліва ў рэгіёне. Калі ёсць $1000 сваіх са сваёй кішэні? Неважна, як яны сабраныя. Вось просто калі ён можа дазволіць сабе патраціць каля $1000 на кампанію, то он уже будзе заўважны. Кажу, асабліва ў рэгіёне. Добра, скажы мне, калі ласка, а колькі ты маеш прыбытку ў месяц, калі ты можаш з сямейнага бюджэта от раз узяць і $1000 пакласці? Гэта ж не толькі пытанне там сямейнага бюджэту, гэта ўсё ж такі ёсць... То есть это не сямейнага бюджэта? Да, ёсць арганізацыя. Не, частка маіх уласных грошай я паклаў, частку мне людзі далі, якія мяне падтрымліваюць, і таксама хтосьці пералічыў на просту фонд, хтосьці проста даў, каб я паклаў у гэты фонд. Вось, але гэта... А за што яны табе даюць грошы? Калі размаўляю з людзьмі і запытываю, чаму падтрымліваеце, бо, ведаеш, я б не зводзіў падтрымку выключна да грошай. Мне, напрыклад, у гэтым разам 7 чалавек просто хадзілі штодня, збіралі подпісы за мяне. Я падумаў, ты скажаш, 7 чалавек хадзілі за мной і прасілі, каб я ўзяў іх грошы. І гэта падтрымка, якая каштуе не менш, а можа нават і больш, чым грашовая, бо мы сабралі там 1500 подпісаў, і гэта проста валантэрская падтрымка. Шмат людзей, якія там дапамагаюць у сацыяльных сетках, там перапошчваюць, накідваюць пэўныя пытанні, якія трэба будзе здымаць. Гэта падтрымка, яна вельмі велізарная. Але і грошы чаму людзі даюць? Бо яны лічаць, што мы агучваем тыя пытанні, якія варта агучваць, але самі яны гэтага зрабіць не могуць. Прыемна, што такія людзі ёсць нават, напрыклад, у вёсцы, дзе я жыву, і скажуць, мы цябе падтрымаем, бо ты робіш там добрую справу. Вось, прыемна, што гэта і ў акругі, і прыемна, што гэта і па краіне. Ўсё ж такі засталіся яшчэ людзі, якія табе вераць пасля 2010 года? Мне падаецца, што менавіта дзякуючы 2010 году ёсць вельмі шмат людзей, якія мне давяраюць. Найперш гэта блізкая каманда, якая са мной гэты 10 год прайшла, якая там чытала мае адказы на допытах, і якая засталася. Па-другое, гэта людзі, якія бачаць, што я рабіў пасля 10 года, як я рабіў, што я казаў, і іх толькі пабольшала. А адказы на допытах, як яны чыталі? Табе паказалі матэрыялы справы, ці што? Не, у нас же там было, напрыклад, мы же ўсе чыталі адказы на допытах адзін аднаго, там у нас была абагульненая справа, і таму я чытаў там все, што казалі іншыя, ці пісалі іншыя. Вось. Але не хачу пра гэта там казаць, бо мне падаецца, што гэта тэма ўжо прайшла. Гэта тэма не прайшла, таму што да гэтага часу яшчэ спрачаюцца, хто каго здаў. Насамрэч, там ніхто нікога не здаў. Все было па-іншаму. Але я магу сказаць, што тыя, хто чытаў гэтыя допыты, в прынцыпе, ведаюць і таму застаюцца са мной. Па-другое, шмат людзей, якія далучаюцца, бо бачаць, што мы робім зараз. І ведаеш, я хочу сказаць, што я, напрыклад, калі сабраў сваю каманду ў акруге, і мы рыхтаваліся да маёй кампаніі, гэта было адна з рэчаў, якія проста нармальна там распавёўваеш пра 10 год, пра там тэлебачанне, там все гэтыя выступы. І для людзей гэта не важна. Гэта важна тым, хто яшчэ раз хоча там нешта мне сказаць. Але вось не ведаеш што, вось давайте мы зноў выцягнем гэта там з шафы, здуем пыль, і скажам, вось ты сказаў.
Але людзі, якія глядзяць пасля, мне шмат хто казаў, ну, сказаў, нічога ты, в прынцыпе, не сказаў, ні на кого там не наракаў. Сзади из толпы начали надвигаться пьяные молодые люди, завязалась драка, вот, и подоспевшая милиция смогла эту драку разнять. Сотрудники милиции не виноваты в случившемся. Андрей, ну выцягваць жа ж будуць да смерці, пакуль не дасі... Слухай, у кожнага нешта выцягваюць. Ну вось у кого ў беларускай палітыкі не выцягваюць. Пра кожнага кажуць і ўсё, што і агент, і бачылі, і ведаюць, і некія выпадкі. Я іду наперад. Да? Гэта факт маёй біяграфіі, я яго добра ведаю. Для тых, для каго гэта... Ну табе за яго сорамна ці не? Для тых, для каго гэта важна. Табе за яго сорамна ці не? Я гэта перажыў у сваім жыцці. Да? Для тых, для каго гэта важна. І важна, напрыклад, з пункту гледжання негатыўнага. Яны проста са мной не будуць рабіць справу, яны робяць справу дзесьці ў іншых местах. Тыя, хто гэта пабачылі і падумалі, што гэта не прынцыпова, што мы робім зараз, што мы ўжо зрабілі, што мы будзем рабіць, яны са мной. І такіх людзей даволі шмат, і іх больше. І мне гэта прыемна. Як ты лічыш, вот ўсё ж такі, мы кажам ўжо пра далейшы шлях, вот ты сказаў, я перажыў, там пайшоў далей, там, я чуў такія выказванні, там, маўляў, што вот калі б са мной здарылася тое, што Дзмітрыеў, то, ну, не пайшоў бы там, не застрэліўся, но, па крайней мере, з палітыкі сышоў, маўляў, крыж. А ты пайшоў далей. Вот гэта нармальна, ну, в сэнсе, гэта вот так і павінна выглядаць палітыка? Я лічу, што так. Я, па-першае, не проста пайшоў далей. Там, да, тады падчас суда я выбачыўся. Я сам асэнсаваў гэту сітуацыю. Шмат, насамрэч, патраціў на тое, каб асэнсаваць гэту сітуацыю. Што адбылося, чаму так адбылося. Шмат таго, што мы рабілі пасля ў «Гавары праўду» і тым, што мы пачалі значна больш як сказаць, беражліва ставіцца да людзей, і што мы па-іншаму сталі ўвогуле выбудоўваць палітыку «Гавары праўду». Таксама выйшла, што я не хачу падстаўляць людзей, не хачу, каб яны якраз такі перажылі гэта. Бо, ведаеце, казаць у Фейсбуку «я перажыў», ну, да, я не хачу, каб перажыў. Не той, каму я падабаюся, ці нават не той, каму я не падабаюся. Не трэба, каб людзі гэта перажывалі. Гэта не патрэбны досвед дакладна. Таму як павінна выглядзець палітыка? Палітыка павінна выглядзець сумленна. Я сумленна гэта перажыў, я сумленна сказаў, выбачаюся таго, каго пакрыўдзіў. Хаця насамрэч пакрыўджаных я лічу значна больш, чым ты, хто павінен ці мог пакрыўдзіцца. Да? І я іду далей, адкрыта робячы тое, што я раблю, і гаворачы, да, я не хістаюся. Я кажу, я лічу, што трэба палітыку рабіць вось так у Беларусі. І так мы і робім, прынамсі, апошнія 6 год. Цябе называюць бізнес-палітыкам, што ты на палітыцы робіш грошы. Шмат зарабіў на палітыцы? Ну, гэта, кажуць, романтыкі, я сказал, якія думаюць, што ў Беларусі на палітыкі можна зарабляць грошы. Нет, калі казаць пра грошы, то дакладна я значна больш страціў, чым зарабіў. Ты знаеш, дзе можна больш за ўсё зарабіць? Сёння больш за ўсё можна зарабіць у IT, ці калі ты размяркоўваеш грошы. Дзе ўсе думаюць, што там нічога не заробіш, а знаходзіцца адзін, і ён зарабляе ўсё. Ну, калі такі чалавек ёсць, то трэба яго падтрымліваць. Бо калі ён зарабіў там, дзе не могуць іншыя для сябе, ён заробіць і для іншых. Да? Ты раіш падтрымліваць Андрэя Дзмітрыева? Ну, гэта безумоўна, але... Таму што ён можа і зарабіць сам, і навучыць іншых. Гэта праўда, але магу сказаць, што не. Ўсё ж такі палітыка гэта не зона прыбытку сёння ў Беларусі. Гэта, безумоўна, зона стратаў. І гэта, ведаеш, заўсёды такі укладанне ў будучыню. То есть ты спадзяешся, што прыйдзе момант, калі ўсё, што ты робіш зараз, дасць вынік. І мы ж бачым, як шмат людзей, якія сыходзяць з гэтай дыстанцыі, бо яны больш не здольныя чакаць. Я іх цалкам разумею, да? Бо мы ўсе людзі, мы ўсе хочам, ведаеш, ты запісаў добрае інтэрв'ю, то хаця б ты яго бачыш, да? Добрае інтэрв'ю, кепскае інтэрв'ю, ты атрымаў нейкую прэмію. І ты бачыш, так, добра, я раблю годную справу, да? У мяне ёсць вынікі. У беларускай, асабліва пазіцыйнай палітыкі, гэта складана, бо ты робіш, а ці будзе вынік, ці атрымаецца ў цябе нарэшце, ці ты сапраўды дасягнеш нечага і зменіш тое, што ты лічыш вартым змяніць для людзей, тут гарантыяў няма. Да? А вось тое, што в цябе кінуць гнілым памідорам, гарантыя 100%.
Меня не пужаюць гнілыя памідоры, але гэта ўсё ж такі такая інвестыцыя ў будучыню. Ты як удаў умееш так доўга чакаць і потым раз дачакаешся да дома ў Драздах. Я ўпарты, але дом ў Драздах не з'яўляецца маёй мэтай. У меня ёсць дом у вёсцы, дзе я жыву, мы яго пабудавалі разам з жонкай, мне ён вельмі падабаецца, ён вельмі утульны, і куды б я не абраўся ці што б не ўзначальваў, я спадзяюся, што гэта і будзе месца майго жыхарства. Іншае мне не патрэбна. Не хапае. Ўсё ж такі, з чым ты ідзеш? Ну, ты лічыш як па кніжцы, што дэпутат павінен выключна займацца тым, што прымаць законы. Гэта, безумоўна, таксама справа дэпутата і, напрыклад, ці не прымаць, што мне падаецца значна больш часам важна. Мы вось бачылі зараз закон пра прызыў, якога не патрэбна быць, ну проста не павінна быць, да, ці там не прымаць падвышэнне пенсійнага ўзросту, калі зразумела, што гэта ідзе адно без нейкіх эканамічных магчымасцяў для людзей. Таму я б сказаў так, я б гатовы прадстаўляць інтарэсы людзей і абараняць іх. І калі сёння, напрыклад, фаніпальцы павінны плаціць са сваіх заробкаў, якія зарабляюць у Мінску, акрамя падаткаў, яшчэ ўдвая больш за тое, што яны даедуць да гэтай працы, да? Бо у іх сплошныя маршруткі і няма нармальнага аўтобуса. Я не разумею, чаму гэта не мая справа, калі я прадстаўляю іх інтарэсы, прадстаўляю іх магчымасць зарабляць, іх магчымасць гадаваць дзяцей, іх магчымасць нармальна жыць. І гэта таксама частка гэтай нармальнага жыцця. Канешне, я не павінен падмяняць працу мясцовай улады ці мясцовых дэпутатаў, але мне падаецца, што ёсць рэчы, напрыклад, як размеркаванне грошаў, да? Як закон аб самакіраванні і развіцці рэгіёнаў, які не адну аршаншыну зробіць, як кажуць, месцам для жыцця ў Беларусі, а і астатніх. Больш за тое, напрыклад, я прадстаўляю Дзяржынскі раён, ну, збольшага гэта большая частка акругі. Гэта адзін з нешматлікіх раёнаў, які сплочвае падаткі і сам сябе ўтрымоўвае. Ну, то бок ён не датацыйны. Але ведаеш, адчуванне такое, што жывем у датацыйным. Бо калі ты бачыш гэтую бальніцу, калі ты бачыш адсутнасць магчымасцяў для дзяцей, там пра працу таксама не магу казаць, што, бо ўсё ж такі Мінск тут забірае. Але ты разумееш, што не, мы павінны атрымоўваць больш. І калі гэта таксама і на маршрут, і на бальніцу, і на адукацыю, то я лічу, што павінен дэпутат прадстаўляць і абараняць гэтыя інтарэсы. Будзем лічыць, што ты нібыта мяне забалтаў, і я забыўся пра сваё пытанне, але ты мне так і не адказаў. Так колькі ты маеш у месяц? Я так не лічыў, колькі я маю. Аддаю ўсе грошы жонцы. Ну, не ўсе, канешне, але афіцыйная версія, што ўсе, да. Ну, зараз у меня атрымоўваецца прыкладна каля, мабыць, 700 даляраў, вось так, у месяц. Прагучала такая фраза, што нам, апазіцыйным палітыкам, ты апазіцыйны палітык? Ну, безумоўна, я альтэрнатыўны палітык. Я не так альтэрнатыўны ці апазіцыйны? Выбачай, тут ёсць розніца. У чым яна? Я не ведаю. Я калі прыйшоў у АГП, падаецца, у пачатку 2000-х, увесь гэты, вось усё, што ты кажаш, я все гэтыя гады чую. Ты апазіцыя, ты не апазіцыя. Ты сапраўдныя, ты не сапраўдныя. Ты агенты, ты не агенты. І людзей все меньше, да? І спрэчкі все больш. Застаюцца адны агенты. Застаюцца адны сапраўдныя, да? Агенты. Агенты, да, можа і так. Не ведаю, я якраз таки па-іншаму гэта бачу. Апазіцыя ці альтэрнатыва – гэта тыя, хто маюць бачанне і прасоўваюць альтэрнатыўнае бачанне развіцця краіны. Напрыклад, да, гавары праўду за абранне мэраў. Мы ў свой час сабралі ў межах народнага рэферэндуму там больш за 100 000 галасоў. Ці гавары праўду за тое, каб прэзідэнцкія тэрміны абмяжоўваліся 2. Ці зараз, напрыклад, гавары праўду збірае подпісы за тое, каб Беларусь далучылася да еўрапейскай хартыі самакіравання. Мы адзіная краіна ў свеце, якая не далучылася. Так? То бок мы па-іншаму бачым, як павінна развівацца Беларусь, і мы здабываем грамадскую падтрымку нашага бачання і паказваем, што яна ёсць, і паказваем там на розных узроўнях, не толькі на такіх і нацыянальных, але і на мясцовых таксама. Так? Мы там спрабуем, каб грошы накіроўваліся туды, куды людзям сёння патрэбна, а нікуды там нідзе праедзе начальнік.
Таму мне падаецца, што так, мы альтэрнатыва, мы апазіцыя. Альтэрнатыва проста, мне падаецца, сёння беларусамі ўспрымаецца больш дакладна. Гэта яны лепш разумеюць, аб чым ты кажаш, да? Што ты кажаш. Бо апазіцыя, на жаль, за гэтыя гады стала словам, якая абазначае, што ў тебя есть толькі адзін пункт праграмы. Ты супраць Лукашэнкі. Больш нічога. А ты за Лукашэнку? А я за людей, да, и спрабую Лукашенко за людей, значит, ты за Лукашенко. Прасоўваць. Ну, калі ён выйдзе і скажа адмяніць, напрыклад, вось гэты закон о прызыве, які, ну, просто, я лічу, злачынны ў дачыненні да ты следам за Квіткевічам пойдзеш галасаваць за Лукашенко. Я не буду за яго галасаваць, але скажу добрае рашэнне, да. Безумоўна, я ў апазіцыі. Да, мы высоўваем два разы, адзіная, дарэчы, мы сіла палітычная, якая два разы запар высоўвала кандыдата ў прэзідэнты, да, супраць Александра Лукашэнкі. Таму мне падаецца, што твоё пытанне зараз проста да на мяне недарэчнае. Наша пазіцыя вельмі яскравая, і мы не толькі гаворым, але мы ее пацвярджаем сваімі крокамі. Вы хацелі просто падмяніць ЛДПБ, стаць спарринг-партнёрамі. Не, у нас няма такой задачы. Калі б мы гэта хацелі, мы б уже давно гэта зрабілі. Мы гэтага не хочам, мы застаемся на сваіх прынцыпах, але мы бачым, што калі мы будзем мець толькі адзін пункт у праграме, да, мы супраць Лукашэнкі, ці там мы самыя сапраўдныя, то гэта ніяк не далучае людзей. Гэта ніяк не дазваляе лепш прадстаўляць грамадскія інтарэсы. Гэта ніяк не дазваляе знаходзіць унутры улады людзей, з якімі мы можам размаўляць і зноў-такі ўплываць на пэўныя рашэнні. Вось і ўсё. То бок тут у нас вельмі прагматычная пазіцыя. Што Лукашенко павінен зрабіць, каб ты пайшоў за яго галасаваць? Ну, ты сказаў, калі ён адменіць закон аб прызыве, калі ён адменіць антыдармаецкі дэкрэт, калі ён загаворыць па-беларуску, да прыкладу, і Дмітрыеў пашоў галасаваць за Лукашенко. У 2020 годзе «Гавары праўду» будзе выстаўляць у прэзідэнты свайго кандыдата. Ты гэта добра ведаеш, бо рэгулярна запытваеш, хто гэта будзе. Ну, я ўжо ведаю. І галасаваць я буду за гэтага кандыдата. Гэтую кандыдатку. Ці так. Не, вот які твой самы прынцыповы прынцып? Адзін, вот самы галоўны. Мне падаецца, любы чалавек, калі будзе казаць так... Добра, ніколі не задаваў себе пытанне, які мой самы галоўны прынцып. Да? Я раблю тое, ва што я веру. Тое, ва што я веру. І то, як я лічу правільна. А ты гаварыш праўду заўсёды? Заўсёды? Да. Я спрабую да гэтага імкнуцца, як любы чалавек. А як часта падманваеш? Не часта. Ведаеш такую прымаўку, калі пытаюцца, як пазнаць, калі палітык пачынае падманваць, да? Павінен там нос дакранацца, да? Не, як толькі ў яго пачынаюць вусны шевеліцца. Так, это ты в сериале «Lie to me» поглядел. Так что, правда? Ну, конечно. То есть можно вот назвать эту программу «Вучыцеся, як трэба с такими шчырымі і сумленнымі вачыма казаць неправду». Ну, послухай, поглядзім. Давай мы просто поглядзім на факты. Значит, у 2012 годзе мы кажам, напрыклад, трэба ўдзельнічаць у выбарах. І вся апозіцыя, напрыклад, зрываецца на нас байкот. Там такія, якія загалоўкі былі на харты, гэта можна толькі, мы там уже былі вінаватыя і ў тым, што палітзняволеных не выпусцілі, ну просто ва ўсім. Да? Сёння, дарэчы, яны самі ўдзельнічаюць у выбарах. Пасля 15-й год мы выстаўляем кандыдата ў прэзідэнты, зноў пачынаецца тая самая свара. Да? Ведаеш, мне значна прасцей усе гэтыя гады было б ісці вось гэтым знаёмым, цалкам зразумелым мне рэчышчы апазіцыі. Бо я яго вельмі цудоўна разумею. Да, што трэба казаць пра Лукашэнку, што трэба казаць там пра Расію, як сабе трэба паводзіць, і ўсё. Але я так не рабіў, да, не гледзячы на ўвесь гэты ціск. І всяка кампанія «Гавары праўду». Ты зараз гаворыш, што хочаш паказаць сябе як палітыка, які заўсёды ідзе супраць цячэння. Нет, я яшчэ раз скажу, мы просто робім тое, во што верым, да, і робім так, як лічым патрэбным. У чым была ваша вера, калі вы ішлі да Бабіча? У тым была вера, што калі мы хочам, як сапраўды казаць пра нацыянальныя інтарэсы і абараняць іх, мы павінны размаўляць з Расіяй, а не аддаваць гэта
на откуп толькі Лукашэнкі. І мы табе гэта казалі ў эфіры. А толку, што вы паговорили? Бабіча з-за этого Бабіча знялі, да? То бок нават гэта мэта была дасягнута. Але калі казаць... Дмітрыеў это як чорная метка, да? Але казаць для расійскіх паслоў, да? Але калі казаць шчыра, я лічу, што правільна цалкам зрабілі, што ўсе палітыкі павінны размаўляць і на ўсход, і на захад, даводзячы пазіцыі, інтарэсы Беларусі. Для мяне дзіўна чуць ад палітыкаў, які кажа, не, вось мы не будзем размаўляць з Расіяй, бо там гэта самы крупны рынок, да, мы зразумеем, наколькі беларусы сёння у пэўных рэчах залежныя ад Расіі, мы разумеем, наколькі велізарны ўплыў Расіі тут. Мне падаецца, што калі мы хочам выбудоўваць незалежную палітыку, мы павінны навучыцца размаўляць з усімі, незалежна ад таго, падабаецца нам гэты чалавек, не падабаецца. Гэта, ведаеце, гэта ж не сяброўства ці не сяброўства, да? Гэта праца. Палітыка – гэта праца, дзе ты размаўляеш проста з усімі, бо ты адстойваеш інтарэсы тых, хто табе падтрымоўвае. Я зразумеў, што калі ты станеш дэпутатам, то першы законапраект, які ты будзеш прасоўваць, гэта каб аўтобусы пусцілі з Фаніпаля да Мінска. Першы законапраект, які буду прасоўваць, гэта аб развіцці рэгіёнаў. Да. Гэта сёння вельмі патрэбны законапраект, каб гэта быў не нейкі ўказ для нейкага прывілегіраванага рэгіёна, бо ён там чамусьці падабаецца камусьці, а каб гэта была сапраўды комплексная падтрымка, каб як мага больш грошай заставалася ў рэгіёнах, а не ішло ў Мінск, каб людзі маглі ўплываць на тое, куды яны ідуць у рэгіёнах, каб заводы нарэшце будаваліся там, а не трэба больш тут у Мінску нічога будаваць. Да? Тут ужо ўсё і так добра, а лепш увогуле выносіць гэта ўсё з Мінску таксама ў рэгіёны. Я лічу, што сёння ў рэгіёнах сапраўды вельмі цяжкі стан, і мы гэта бачым, бо я езджу вельмі шмат па рэгіёнах, і я бачыў пры гэтым і патэнцыял велізарны. Ці будзеш ты галасаваць за законапраект, ці, скажем, калі да цябе людзі прыйдуць і скажуць, вот напішы, как законатворца, закон, які б дазволіў аднаполыя бракі. Вот твоя пазіцыя. Калі прыйдуць, тады і буду разбірацца. Пакуль ніхто не прыходзіў. А твоё стаўленне? У меня... Мы ж павінны ведаць выбаршчыкі. Я лічу, што для Беларусі гэта сёння не актуальна. Заўчаснае пытанне. Але зноў-такі, калі прыйдуць, усё роўна будзем размаўляць, да, паглядзім, наколькі гэта будзе мець грамадскую падтрымку, наколькі сапраўды гэта будзе камусьці важна яшчэ. Паглядзім. Я лічу, што все гэтыя бітвы і ламанне коп'яў вакруг гэтай тэмы, гэта проста нейкая недарэчнасць. У нас была кандыдатка ад хрысціянскай дэмакратыі. У яе ёсць законапраект, які тычыцца рэформы адукацыі, і там прадугледжана увядзенне такой гадзіны, скажем так, нерэлігіёзнай адукацыі, нешта вот так падобнае, я ўжо не памятаю. Ты за тое, каб была такая такога кшталту адукацыя? Цалкам супраць. Цалкам супраць. Я ведаю гэты праект БХД. Ты атэіст? Нет, я веру ў Бога, але цалкам супраць. Я лічу, што гэта было б добра і правільна у тыя часы аддзяліць царкву, увогуле рэлігіёзнае жыццё ад светскага, таму не лічу гэта патрэбным выпраўляць. Калі нехта хоча займацца больш багаслов'ем, вывучаць Біблію, мне падаецца, сёння гэта нікаму не забараняецца, ідзі ў царкву, цэрквы розныя, і праваслаўныя, і каталікі, і пратэстанты, калі ласка. Але не ў школе нічога гэтага не павінна быць. Раптам на галасаванне дэпутатаў выносіцца прапанова аб'явіць імпічмент Лукашэнку. Як ты будзеш галасаваць? Мы ж разумеем, што гэта проста, мне падаецца, сёння немагчымы варыянт. А для чаго абмяркоўваць варыянты, якія немагчымыя? Ніхто не возьме на сябе рызыку гэта рабіць, разумеючы, што знайсці гэтаму падтрымку ўнутры парламента будзе цалкам неверагодна.
Мы ж не робім, ну ведаеш, ты же вось не робіш, так гэта ж просто нармальная чалавечая такая штука, да? Калі мы нават пра нешта думаем, але разумеем, што гэта для нас сёння недасягальна, да, то мы кажам, не, тады будзем займацца гэтым. Мы, як ты кажаш, свой імпічмент, я яшчэ раз паўтаруся, да, будзем выказваць на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года. Мы выставім, вылучым кандыдата ў прэзідэнты ад «Гавары праўду», які будзе здабываць грамадскую падтрымку і прасоўваць наше бачанне будучыні беларусаў і будучыні нашых дзяцей. Вось гэта, мне падаецца, і ёсць сёння рэальная магчымасць прадстаўляць альтэрнатыву і ў тым ліку таму, што ты кажаш, да? І казаць, што паглядзіце, можа быць не толькі Лукашенко, а могуць быць іншыя людзі на чале краіны. Так гэта мы і будзем рабіць. Я колькі гадоў таму размаўляў з Владзімірам Некляевым, ужо калі ён не быў лідарам «Гавары праўду», назовем это так, і мы закранули тэму сексотаў. Любімая твоя тэма, я ведаю. Я ў яго спытаўся, вот вы ведаеце, хто быў сексотам, калі вы былі там кіраўніком? Ён кажа, ведаю. А чаму вы яго там как бы не папёрлі з арганізацыі? Тому што кажа, лепей ведаць хто, чым выгнаць гэтага, прышлюць новага і не будзеш ведаць хто. Так вот, гэта ты быў? Нет, конечно. Больш за тое, гэта дакладна, і зноў-такі кажу, ніхто з людзей, які вось у бліжэйшым коле знаходзіцца і ў кіраўніцтве «Гавары праўду». То есть вот пытаться мне зараз, якое у тебя звание там у верхах, где-то там вот это будынак з бельведерамі. Гатовы адказаць табе на гэта у выпадку, калі ты мне давядзеш сваё. Так. Не, ну да, зразумела, што колькі там... Я чытаў пра цябе значна больш, чым нават пра сябе, мне падаецца, што ты сексот, ты даўно працуеш ужо. Да, там колькі 80% журналістаў. Да, таму давай меняцца. Калі ты хочаш са мной памірыцца, ці ты вышэй, ці ты ніжэй. Да, я просто давно... Мне гэтыя званні не важны. Я размаўляю і з тымі, хто вышэй, і з тымі, хто, як кажуць, там, з простымі людзьмі. Давай не зважаць на званні. То есть можам як сексоту, да? Можам як журналіст і палітык, да. Добра, я пра іншае хацеў спытацца. Ты ведаеш, хто зараз стучыць у вас, вот побач з табой? Да ніхто, я думаю. Ведаеш, я тебе патлумачу, што мы змянілі. Што мы змянілі, каб не думаць пра гэта. Мы зноў-такі, пачынаючы з 2012 года, вырашылі, што ўсё, што мы робім, пашлі і падпісалі ўсе згоду на супрацоўніцтва. Дарэчы, маглі бы так зрабіць, але ніхто ж не прапаноўваў, ведаеш. Мы ж ўжо бачылі шмат гісторыяў там пра малады фронт, да, і мы ўжо разумеем, што ўсё гэта нейкая такая гульня, якая ні таму боку, ні гэтаму насамрэч нічога не дае. Так? Все гэта як бы так, толькі вось памахаць камусьці чырвонай паперкай і сказаць, бегіце на мяне быкі там, да. Але, ну, все гэта не важно. Я хочу сказаць, што важна і што мы зрабілі, каб па-іншаму выбудаваць палітыку. Пачынаючы з 2012 года мы наўмысна выкладалі ўсе нашы планы, стратэгічныя напрацоўкі, казалі, што мы робім, чаму мы робім, як мы будзем рабіць у публічную прастору. Бо мы лічым, што гэта нас абараняе. Бо калі ты загадзя паказваеш, куды ты ідзеш, з чым ты ідзеш, што ты робіш, ведаеце, ну, мы нават запрашаем, да, вось мы робім, напрыклад, усе мерапрыемствы. Мы заўсёды запрашаем мясцовую ўладу, там, да, там, прыходзьце, калі ласка, удзельнічайце, выступайце. Гэта яны ўжо зараз адмаўляюцца, там, ці пагаджаюцца. Але мы не хаваемся. Няма чаго сёння хаваць. Мы працуем такім чынам, каб быць празрыстымі. І мне падаецца, што гэта, у гэтым з аднаго боку і наша абарона, а з другога боку вось гэта нервовы спакой, калі табе не трэба думаць, там, сексот, не сексот. Калі вы так вот робіце, калі у вас все празрыстае, чаму партнёры по дэмакратычнаму руху ўсю вашу арганізацыю лічаць, ну, как бы, праектам спецслужб? Конкурэнцыя. Яны ж і адзін аднога так лічаць, ведаеш. Калі б лічылі толькі нас, ладно, але... Конкурэнцыя за што? Але, слухай, ну просто конкурэнцыя за існаванне у прасторы, да? Ну давай будзем шырамі. Сёння «Гавары праўду», значыцца, адзіная за апошнія 10 год атрымала рэгістрацыю. Адзіная афіцыйна зарэгістравала абласныя арганізацыі.
мае каля 30 раённых арганізацыяў, вылучае большасць кандыдатаў, да, двое выбараў запар. Ну просто ведаеш, людзям трэба неяк гэта, як скажуць, тлумачыць сабе, сваім сябрам. Вось чаму у нас гэтага няма, а ў іх гэта ёсць. Самае простае гэта вось апазіцыйнае тлумачанне, ну гэта таму, што ім там дапамагаюць нейкія таемныя сілы. А хто ў нас таемныя сілы? Гэта ці КДБ, ці ФСБ, ці ўсе яны разам. Да? Я вельмі супраць такога падыхода, бо лічу, што пакуль мы шукаем гэтыя таемныя сілы, а не разглядаем адзін аднаго проста як незалежных самастойных гульцоў, якія дзейнічаюць у сваіх інтарэсаў, мы насамрэч, ну як бы аддаем все на откуп гэтай уладзе. Гэта быццам бы вось яна все за нас вырашае, а мы можам толькі дагадвацца і вось выкрываць. А насамрэч у гавары праўды іншая пазіцыя. І ўсе астатнія апазіцыйныя сілы дзейнічаюць, бо так выгодна для іх сяброў, ці для грамадства, якое не прадстаўляюць. І тады, ведаеш, ну яны робяць тое, што ім важна, мы робім тое, што нам важна, і ты па-іншаму як бы сябе ўспрымаеш. Але пакуль, на жаль, вось гэтыя старыя падыходы працуюць для іх сяброў, да? Яны такім чынам тлумачаць. Але для большасці, я ж бачу, людзі ж са мной размаўляюць шмат, для большасці гэта не працуе. Каб закрыць ужо гэтую тэму канчаткова, мы ўжо зразумелі, што ты не агент, праўда, званне сваё такі не агенцкае і не захацеў называць нам. Адкрываюць праз колькі гадоў матэрыялы. Ну ладно, ты не агент, это мы ведаем, там пра это в матэрыялах нічога не будзе. Вот, што ён такі не агент, што мы пра яго нават не пішам. Там высвятляецца, што Зміцер, ты невыправімы. Твоя жонка, оказывается, агент, якая выйшла за тебе замуж па загадзе вышэйшага кіраўніцтва. Твоя рэакцыя? Ну, мне падаецца, што табе трэба пісаць не вершы для песен, а дэтэктывы, Зміцер. Ты падумай пра гэта, да? Таму я пакуль збіраю фактуру, так што... Абдыму і пацэлую. Мяне? Не цябе, тебя нема за што, вось, а жонку ёсць. Слухай, это, конечно, мне падаецца, самае дзіўнае пытанне, якое я чуў за апошнія часы. Сёння запытаюся яе, бо ведаеш, яна у меня такая цудоўная, а як бы, ну я дакладна я недостоин, ты кажаш, адчыніцца файлы, і мы даведаемся, напрыклад, што там, умоўна кажучы, нехта з КДБ, які быў беларуска, там, ну, такі беларуска-цэнтрычны, да, які быў патрыётам, праз свае магчымасці, напрыклад, дапамагаў, неважна, якім чынам, нейкай там беларускамоўнай тусоўцы, нешта прасоўваць. Ты што скажаш? Ах, якія вы кепскія, вы вось на гэтым, вы там гэтым карысталіся, наўмысна ці не наўмысна, да? Да не, ну давайте уже скажем, мы не живем у тоталітарныя часы. Мы живем цалкам у іншы час, у іншае вымярэнне, да, там, у інтэрнэце, у розных, ну, просто па-іншаму. Таму ацэньваць трэба людзей па тых, што яны зрабілі, па тых, што яны дасягнулі, па тым, што яны робяць. І мне падаецца, што, як сказаць, калі чалавек там нікога вось не здае, то есть ён нікому не робіць кепска, да, все астатняе, няхай гэта будзе на яго сумленні. Слухайце, якая цудоўная адмазка. То есть вот калі даведаюцца, што вот быў агент, але ён памагаў там беларускамоўнай тусоўцы, і вот это самае. Атрымліваецца, калі адкрыюцца файлы, і стане вядома, што Дзмітрыеў і кампанія агенты КДБ, яны скажуць, так мы ж працавалі на дэмакратызацыю Беларусі. Не Дзмітрыеў, не трэба, пра Дзмітрыева не. Але давай па-іншаму, што ты скажаш? Вот адкрываюцца гэтыя файлы, раз ты хочаш говорить, хаця не падаецца, што гэта такая, ну, зноў-такі нейкія пытанні не пра жыццё, але ладно. Открываются файлы, ты даведываешься, что, я ще раз скажу, не будем именаў, каб нікога не абражаць, да? Ты даведзеш, што вось гэты чалавек, да, канкрэтны, які зрабіў вельмі шмат добрага для таго, што важна для цябе, нікога не падставіўшы, нікога не абалгаўшы. Але для гэтага, напрыклад, ён там, не ведаю, там, выпіў кавы, да, з некім іншым кадыбістам, напрыклад, да, які, ну... Што на мяне паказваюць? Які там, не ведаю, дапамог яму нешта зрабіць. І што ты скажаш, які ты кепскі, што піў з ім каву? Ну, ты вось гэта скажаш. Нет, я ўпэўнены, што ты будзеш першы, хто скажа, што, типа, ну, калі ён нікога не падставіў, да, там, калі гэта просто была кава, якая дапамагла праз уладу прасунуць пэўныя рашэнні важныя для Беларусі, на, і добра. Да, бо, ну, так мне падаецца, мы так ўсе это робім. ўсё працуе. Кава плюс там 2 тома даносаў. Ну, я ще раз кажу, даносы, я ж кажу, не, даносы гэта асобная рэч. Даносы не маюць прабачэння.
не маюць. Да, калі чалавек на кагосьці даносіць, мне падаецца, што гэта па-іншаму. Калі убярэм КДБ, калі я сустракаюсь з пэўным чыноўнікам, каб нешта яму важнае патлумачыць, да, бо мы маем, ну, хаця б прынамсі базавы давер, што гэта не пойдзе адразу ў эфір. І праз гэта адбываецца годная справа, бо я просто данашу, як нешта бачыцца, напрыклад, з іншага боку, ці чаму гэта важна. Ты мне скажаш гэтага не рабіць, калі, напрыклад, гэта кагосьці выцягнула з-за кратаў, напрыклад. Ці калі гэта прасунула важнае рашэнне. Мне падаецца, што нет. Мы разумеем, што палітыка робіцца таксама праз вось гэтыя размовы ў кулуарах. Я зноў-такі кажу не пра зараз не пра КДБ, а агулам пра палітыку. Людзі павінны размаўляць, разумееш, адзін з адным. Мне падаецца, што ў гэтым нічога няма. Даносы, так, гэта не можа быць ніякіх прабачэнняў. Незалежнасць Беларусі для цябе каштоўнасць? Безумоўна. Што ты будзеш рабіць, калі будзе непасрэдная пагроза незалежнасці Беларусі? Два варыянта. З'едзеш на захад, каб там расказваць пра этую пагрозу, ці пойдзеш у лясы? Я военно обязан, меня призовут в войско, Дмитрий. Я отслужил у войску, я военно обязан, пойду служить. Автомат разбирать умеешь? Автомат збіраць, ну трэба будзе, канешне, як это кажуць, нагадаць, да не раблю гэта зранку, ведаеш, там не паліваю кулямёт у я понял, ты будешь ты будешь там политруком. У садку политруком будзе Вазняк. Ён жа скончыў ён скончыў менавіта такое вучылішча, ці там універсітэт, што вось не, меня прызавуць як звычайнага салдата, і я пайду служыць. Якое пытанне мне трэба было табе задаць, каб ты вот там лінуў мне кубкам этой кавы там ці уставы даў пысу? Думай сам. То есть нема, ты вот заболтал бы меня до смерти. Я просто лічу, што кожны павінен рабіць сваю справу. Ты думаеш над пытаннямі, мы, як палітыкі, даем грамадству адказы. Асабістае пытанне. Ўсё ж такі, колькі каштуе твой дом у Фаніполі? Да я зараз уже нават не ведаю, бо гэта ж так, што ты яго будуеш. Ну ты ў нармальнай беларускай валюце, ў доларах. Я, ведаеш, не скажу, колькі каштуе, сапраўды проста не ведаю, але скажу, што проста можа, каб людзі гэта ўспрымалі. Ён даволі невялікі. Ён агулам, вот у меня два паверхі, да, там першы паверх гэта 50 квадратаў прыкладна, ці там 60, разам усё, там комнаты, кухня, ванная, а верхні паверх там таксама 10 каля 60 квадратаў. Пра 3 падземных не будзем гаварыць. Нема, і нават лазню ніяк не магу дабудаваць, але спадзяюся, што зраблю гэта там, не ведаю, бліжэйшымі часамі. Вось, таму ён такі вельмі, яшчэ раз кажу, такі малы, шмат хто, дарэчы, тут прыязджае, такі кажа, недавно да мяне прыехаў адзін знаёмы, які далучыўся да каманды, кажа, слухай, вось што нашы стэрэатыпы, ехаў да цябе і чакаў убачыць велізарны такі катэдж, да, як у Драздах, што вось як жывуць беларускія палітыкі, кажа. А тут, ну, такі нармальны, звычайны, добры дом, вось, і нам ён вельмі падабаецца, бо мы ў яго ўклалі ўсю душу, вось, нашай сям'і, і працягваем укладаць і грошы, як любы дом патрабуе, да, вось, але я яго прадаваць не збіраюся, таму кошт сапраўды не ведаю. Ці спрабаваў ты ў сваім жыцці якія-небудзь наркотыкі? Да, у студэнцтве, у далёкім студэнцтве мы травку курілі, я памятаю. Вот яшчэ адзін кручочак падкінуў таварышу майору, да? Ну, у нас жа няма, гэта за давнасцю лет, вось, мы тады паспрабавалі. Але ж, як бы, не магу сказаць, што мяне гэта вельмі ўразіла. Вось, мне на сённяшні дзень больш падабаецца проста часам там сесці з сябрамі і нечага добрага выпіць. Колькі трэба табе выпіць, каб ты пачаў гаварыць праўду? Ведаеш, кажу жонцы, што так як на працы я гавару праўду, то часам дома маю права на адпачынак, да? Я і так спрабую казаць праўду, але я калі выпіваю, проста становлюся занадта вясёлы. Вось, і там звычайна, калі я выпіваю, то гэта пытанне не казаць праўду, а каб всем было весела і всем было добра і хораша. Сяброўства ў палітыцы ўвогуле магчымае? Ну, наверное, возможно, да. А у тебя есть сябры политики? Нет. У меня есть на самом деле люди, с которыми мы просто уже очень давно знакомы и всегда хорошо общались. Вот. Друзьями я их не назову, но и скажу, что я просто вне зависимости от того, что мы иногда занимали противоположные позиции, да, по разным вопросам, иногда даже там спорили сильно, но как бы вот мы не переходили каких-то граней, и в принципе я считаю, что правильно,
которые уже личные, да, мы как бы оставлялись это в зоне политики. Это я считаю правильным. Никлеев хороший человек, конечно, не друг. Я вообще считаю, что дружба с таким, с такой разбежкой в возрасте, это невозможно. Андрей Дмитрієв, який нібито казав правду. Дякую. Дякую.